У эфіры Белсату кароткае выданне навінаў чацвярга 14 лістапада. У студыі для вас працуе Александр Баразенко і вось галоўнае на гэтую хвіліну. За вылучэнне Лукашэнкі кандыдатам на прэзідэнцкіх выбарах ужо быццам бы сабрана 700 тысячаў подпісаў. Такой лічбаю Лукашенко пахваліўся сёння падчас наведвання стадыёну «Трактар». Там жа дыктатар чарговы раз выказаўся наконт вылучэння на галоўную пасаду жанчын. Маўляў, беларускае грамадства яшчэ да такога не саспела, і жанчына не вынесе цяжару прэзідэнцкіх абавязкаў. Таксама Лукашенко пракаментаваў зняццё з кампаніі Ольгі Чамаданавай і Сергея Бобрыкава. Нібыта іхнае вылучэнне не зразумелі ў саюзе жанчынаў і саюзе афіцэраў, ды загадалі не адцягваць увагу ад галоўнага кандыдата. Беларускі рэйсавы аўтобус з'ехаў з трасы ды перакуліўся ў Польшы. 5 асобаў шпіталізаваныя. Паводле інфармацыі польскіх ратавальных службаў, аварыя адбылася каля 2 гадзіны ночы на трасе А2 паблізу гораду Калініце. Рэйсавы аўтобус Гомель-Вроцлаў ехаў у бок Познані, але ў нейкі момант выехаў на аварыйную паласу, пасля чаго прабіў агароджу ды зваліўся ў кювет. У аўтобусе былі 11 чалавек. 5 з іх даставілі ў шпіталь. Бацьку Марыі Калеснікавай дазволілі кароткатэрміновае спатканне з дачкою толькі пры ўмове нераспаўсюду падрабязнасцяў іхнай сустрэчы і размовы. Пра гэта агенцтву Associated Press распавёў сам Александр Калеснікаў. Адзінае, што дазволілі распавесці Александру Калеснікаву публічна, гэта тое, што яны з Марыяй абмяркоўвалі магчымасць напісаць прашэнне о памілаванні на імя Лукашэнкі. Нагадаю, кароткатэрміновая сустрэча Марыі Калеснікавай з бацькам адбылася 12 лістапада. Фотаздымак сустрэчы апублікаваў Роман Пратасевіч, які, маўляў, меў дачыненне да арганізацыі спаткання. Жыхары Менскага мікрараёну Уруча сёння раніцаю засталіся без электрычнасці. Прычынаю сталася адключэнне высокавольтнай кабельнай лініі. З адсутнасцю электраэнергіі недзе о 9 раніцы сутыкнуліся жыхары ўсяго раёну. Што праўда, у Менскэнерга паведамілі, што ў сацыяльна важных аб'ектах адключэнняў не было. На ліквідацыю аварыі выслалі 2 брыгады рабочых. На аднаўленчыя працы пайшло некалькі гадзінаў. Каб заставацца ў курсе падзеяў у любую гадзіну дня і ночы, чытайце Белсат у Telegram. У левым верхнім куце экрану вы бачыце QR-код. Наведзіце на яго камеру вашага смартфона, ды пераходзьце па спасылцы. Падпісывайцеся на Telegram Белсату, калі для вас гэта бяспечна. Таксама не забывайцеся наведваць нашу старонку belsat.eu. На фронте расійскай вайны супраць Украіны акупацыйным войскам удалося прарвацца на ўскраіны гораду Купянск Харкаўскай вобласці. Пра гэта паведамляюць крыніцы з абодвух бакоў. Як паведамляе украінскі маніторынгавы праект Deep State, у сераду ў другой палове дня расейцы здзейснілі спробу прарыву ў Купянск 2 невялікімі калонамі. Яны заехалі на паўночна-ўсходнюю ускраіну гораду з боку паселішча Ліман-1. У адной з калонаў быў танк і 3 бронемашыны. Адна бронемашына была падбітая ў лесе, другая ў горадзе, дзе і высадзіўся дэсант з 15 чалавек, якія схаваліся ў найбліжэйшых дамах. У выніку адбіцця атакі частку захопнікаў забілі. Украінскія войскі не дапусцілі прыбыцця расейскага падмацавання. Сёння раніцаю ў ЗСУ паведамілі, што атака адбітая цалкам. Замацавацца расейцам у Купянску не ўдалося. У Deep State зазначаюць, што частка расійскіх атакоўцаў была пераапранутая ў форму ЗСУ, што ёсць ваенным злачынствам. Прапалестынскі мітынг у Парыжы перарос у чарговую спробу нападу на габрэяў. Сёння ў сталіцы Францыі пройдзе матч Лігі нацыяў паміж камандаю гаспадароў і зборнай Ізраілю. А напярэдадні мітынгоўцы паспрабавалі прарвацца на ізраільскі канцэрт і ўчынілі сутычкі з паліцыяй. Мітынгоўцы патрабавалі адмяніць матч і вывесці ізраільскія войскі з сектару Газа. Падчас сутычак з паліцыяй тая мусіла скарыстаць слізацечны газ. У захадах бяспекі сённяшняга матчу будуць задзейнічаныя каля 4000 паліцыянтаў і 1600 працаўнікоў стадыёну. Ізраільскіх заўзятараў будуць суправаждаць да закрыцця метро, а ў ваколіцах стадыёну за 5 гадзінаў да гульні закрыюць крамы, рэстараны і бары. Такія жорсткія захады звязаныя з інцыдэнтам у Амстэрдаме мінулым тыднем, калі пасля матчу мясцовага Аяксу і Макабі з Тель-Авіву ізраільскія заўзятары і асобы габрэйскага паходжання зазналі антысеміцкія напады па ўсім горадзе. У выніку дзясяткі людзей пацярпелі, а паліцыя затрымала больш за 60 асобаў.
290 тысяч аліўкавых марскіх чарапах цягам 3 месяцаў наведалі пляж у мексіканскім запаведніку Пляя Мора Аюта, каб даць жыццё амаль 1 700 000 нашчадкаў. Запаведнік – адно з нешматлікіх месцаў, дзе самкі гэтага віду адкладваюць яйкі. Таму пляж застаецца пад сталым наглядам эколагаў. І гэта былі ўсе навіны ў нашым кароткім выданні. Падрабязней пра галоўныя падзеі дня з каментарамі і аналітыкаю распавядуць мае калегі ў вечаровым інфармацыйным эфіры Белсату. Я ж на гэтым з вамі развітваюся. Калі вы глядзіце нас на Ютубе, заклікаю ставіць лайкі, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, каб яго пабачыла як мага болей гледачоў. Але не забывайцеся на ўласную лічбавую бяспеку. Беражыце сябе і заставайцеся з Белсатам.